Гэта беларускі горад Светлагорск, раённы цэнтр у Гомельскай вобласці. Месца, дзе я нарадзіўся. Да 1961 года ён насіў назоў Шацілкі. Размясціўся горад уздоўж ракі Бярэзіны. Тутэйшы чалавек звычайна адзначае некалькі станоўчых характарыстык Светлагорска. Горад зялёны, стаіць у лесе, кампактны. У любы яго мікрараён можна трапіць пешшу за 15-20 хвілін. Яшчэ светлагорцы могуць сказаць, што і горад малады, хаця сярэдні ўзрост яго жыхароў ужо пераваліў за 40 год. За савецкім часам штогод казалася, што горад існуе з 1961 года. Я адшукаў гэтую дату на вымпелах разам з выявай герба горада Сонейка. Ды на старым гербе Прамітэй, які існаваў з 1991 па 2000 год. Гэты стары, цвіллю парослы міт і сёння спрабуюць распаўсюджваць сярод гараджан. Вакол назова Светлагорск створана некалькі мітаў. Міт першы. Светлагорск не мае нічога агульнага з Шацілкамі. Міт другі. Светлагорск існуе з 1961 года. Міт трэці. Светлагорск – малады горад. А гэта свята горада, якое штогод адбываецца ў верасні. Я завітаў сюды ў 2009 і 2010 годзе. Вось цэнтральная плошча Светлагорска. Бачыце? Нідзе не напісана, колькі яму год. А вось і самыя галоўныя людзі свята горада. Мясцовыя гараданачальнікі. Другі ад мяне намеснік старшыні Гомельскага выканаўчага камітэту Баляслаў Казімірович Перштук, які кіраваў Светлагорскам і раёнам з 1996 па 2007 год. Далей побач з ім гэта сённяшні старшыня Светлагорскага райвыканкама Сергей Максименко, які заступіў на гэты пост з 2008 года. Баляслаў Перштук родам з Берасцейшчыны, а Сергей Максименко з Лоўскага раёна Гомельшчыны. А вось гэтая прыгожая жанчына старшыня раённага савета дэпутатаў Галіна Філіповіч. У 2008 годзе Галіна Філіповіч на адну з маіх пісьмовых прапаноў паведаміла, што горад Светлагорск існуе з 1961 года. Вось гэты ліст. У ім ёсць такія радкі. Паколькі Светлагорск – малады горад і вядзе адлік свайго нараджэння з 1961 года, то ў ім больш прысутнічае сучасных архітэктурных, мастацкіх, планіравальных і камунальна-бытавых рашэнняў, абумоўленых генеральным планам развіцця горада. Галіна Філіповіч тутэйшая. Я нарадзіўся тут, у краіне пад шэрым небам. Я нарадзіўся тут, у краіне бульбы, калгасаў і чорнага хлеба. Я нарадзіўся тут, у краіне прапіскі і скручаных кранаў.
дзіцячы садок, школа ды інстытут. Я нарадзіўся тут. О-о-о-о. І я буду жыць тут. І я буду жыць тут. Што было на месцы Светлагорска і Шацілак, ніколі не цікавіла мясцовых кіраўнікоў. Яны ціха будавалі тут сваю кар'еру з жаданнем хутчэй атрымаць больш высокае прызначэнне. Дык колькі ж год гораду Светлагорску насамрэч? Пакуль мой горад гуляе святам, перанясемся ў іншае месца і іншы час. 16 чэрвеня 2007 года на ўскраіне Светлагорска я сустрэў дзіўных людзей. Яны сабраліся за халодным каналам з рыдлёўкамі, рулеткамі і калкамі, каб пачаць археалагічныя раскопкі. Мяне папрасілі дапамагчы. Сярод гэтых людзей быў мой знаёмы сябар, гісторык Тэльман Маслюкоў, які займаецца вывучэннем мінулага раёна больш 20 год. І Сергей Рассадзін, доктар гістарычных навук, прафесар кафедры гісторыі Беларусі і паліталогіі Беларускага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта, кіраўнік раскопак горада Светлагорска. Мушу вас запэўніць, яны прыйшлі шукаць сюды зусім не культурны пласт 1960-х гадоў, а гістарычнае ядро горада, маёнтак Шацілінскі востраў. Сергей Рассадзін пазнаёміў мяне з дакументам, у якім упершыню згадваецца горад Светлагорск. Вось ён. Гэта той самы указ Прэзідыума Вярхоўнага Савета БССР ад 29 ліпеня 1961 года, ад якога вядзе адлік узросту Светлагорска мясцовая ўлада. Назва указа доўгая, аб пераўтварэнні гарадскога пасёлка Шацілкі ў горад раённага падначалення і пераназванні Парыцкага раёна Гомельскай вобласці. Заўважце, тут нават слова Светлагорск няма. Але чытайме тэкст. Ператварыць гарадскі пасёлак Шацілкі Парыцкага раёна Гомельскай вобласці ў горад раённага падначалення з наданнем яму наймення горад Светлагорск. Парыцкі раён Гомельскай вобласці пераназваць у Светлагорскі раён. У тэксце прысутнічае некалькі адкрыццяў. Тут ясна сказана, што Светлагорск гэта Шацілкі, ператвораныя ў горад. Гэта значыць, што дакумент зафіксаваў усяго толькі змену назвы населенага пункта і яго статусу. У ім гаворка не ідзе аб заснаванні новага паселішча. Няма падставаў весці адлік узросту Шацілак Светлагорска ад гэтай даты. Але вось што на гэты конт сказаў прафесор Сергей Рассадзін. Любой объективный человек разумеет, что было не заснавание, а всего-навсего переименование, причем переименование Шатила. По юридичным сенсе этого самого документа мы можем сказать, что юридично затвержено основание Светлагорска до 26 липня 1961 года в Гоголе однозначно имело место переименование, по-перше, по-другое, надання городского статуса. Вот что и треба святкувати у наступному годі. Розумієте, я той момент підкреслюю. У кнізе «Светлагоршчына турыстычная. Шляхавальнік», якая пабачыла свет у 2008 годзе, мясцовыя паэты Ізяслаў Катляроў і Соф'я Шах пісалі: «Усяго 47 гадоў таму Светлагорска не было ні на адной геаграфічнай мапе Беларусі,
Аднак ён значна старэй самога сябе. 29 ліпеня 1961 года указом Прэзідыума Вярхоўнага Савета БССР гарадскі пасёлак Шацілкі пераназваны ў горад Светлагорск. Пераназваны. Міт першы. Светлагорск не мае нічога агульнага з Шацілкамі. Рэаліі. Светлагорск – гэта пераназваныя Шацілкі. Ва ўсім свеце ўзрост населеных пунктаў прынята адлічваць ад першага згадвання іх у пісьмовых крыніцах, але толькі пакуль не для Светлагорска. Да сярэдзіны 1980-х гадоў на святах горада пра Шацілавічы і Шацілкі тут асабліва не жадалі згадваць, пакуль не пачалася гарбачоўская перабудова. У 1989 годзе у Светлагорску была зроблена першая спроба аднавіць сувязь населенага пункта з далёкім мінулым. Тут урачыста адзначалася 350-годдзе Шацілак. Па цэнтральнай вуліцы Леніна прайшло 6 ветэранаў вайны. На цэнтральнай плошчы было дадзена прадстаўленне. У горадзе працавалі гандлёвыя кропкі, названыя ў гонар Шацілак. У неба былі пушчаны паветраныя шары з надпісам «350 год Шацілкам». На той час першае пісьмовае згадванне Шацілавіч-Шацілак было вядома ў вопісе бабруйскага староства, які даследчыкі адносяць да 1639 года. Па ініцыятыве светлагорскага паэта Ізяслава Катлярова, якую падтрымаў тагачасны старшыня гарвыканкама Александр Капсон, у цэнтры горада быў усталяваны камень. На ім была прымацавана шыльда з надпісам «Нашчадкам, каб памяталі, 350, 1639-1989, вёска Шацілкавічы, горад Светлагорск». У тым жа 1989 годзе светлагорскі краязнаўца, настаўнік сярэдняй школы нумар 7 Тэльман Маслюкоў, сябра гісторыка-культурнага аб'яднання «Поўня», па ўласнай ініцыятыве вырашае пашукаць больш раннія звесткі пра Шацілавічы Светлагорска. Ад імя аддзела культуры гарвыканкама ён накіроўвае запыты у архіўныя установы Беларусі, Польшчы, Расіі, Украіны ды прыбалтыйскіх краін з просьбай пашукаць у іх фондах звесткі пра Шацілкі Шацілавічы. Адказ, які прыйшоў з дзяржаўнага гістарычнага архіва БССР, зараз Нацыянальнага гістарычнага архіва Рэспублікі Беларусь, быў сенсацыйны. У ім паведамлялася, што ў актавай кнізе Мінскага земскага павятовага суда была адшукана копія з прывілея вялікага князя літоўскага і караля польскага Жыгімонта II Аўгуста ад 15 ліпеня 1560 года, у якой згадваецца маёнтак Шацілінскі востраў у Рэчыцкім павеце. У дакуменце паведамлялася, што маёнтак размешчаны на гары на тракце Горвальскім
На рацэ Бярэзіне пасля смерці папярэдняга уладальніка Рамана Шацілы перадаецца зямяніну Ждану Манкевічу з абавязкам выканання вайсковай службы. Просты настаўнік, краязнаўца, гісторык Тэльман Маслюкоў знайшоў новую дату першага пісьмовага згадвання горада Светлагорска 15 ліпеня 1560 год. Міт другі. Светлагорск існуе з 1961 года. Рэаліі. Шацілкі Светлагорск існуюць з 1560 года. Простые словы, простые речи, хлеб на столе, полымя у печи. Это так просто, это так добро, як с головою залезть под ковдру. Простые словы, простые речи, простые словы, простые речи. Прыцемкам сінім зімовай парою у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца. У доме бацькоўскім у матчынай хаце простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна. Што тут дадаць? Хіба што нічога. Можна жыць далей, дзень прыйдзе новы. Добранач паненкі, добранач панове. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. У 1990 годзе Тэльман Маслюкоў выступае на старонках газеты «Светлагорскія навіны» з артыкулам «Колькі гадоў Светлагорску», у якім піша: «Нядаўна светлагорскія краязнаўцы вырашылі паспрабаваць адшукаць архіўныя матэрыялы, якія ўтрымліваюць звесткі аб далёкім мінулым шацілак. Адказ, дадзены дзяржаўным гістарычным архівам БССР у Мінску, адкрывае новую, невядомую раней старонку гісторыі горада. Супрацоўнікі архіва, зрабіўшы вялікую, карпатлівую працу, адшукалі дакумент, які сведчыць аб існаванні шацілак ужо ў 1560 годзе. Дакумент, знойдзены ў архіве, гэта прывілей, грамата на права валодання зямлёй, выдадзены ў Варшаве 15 ліпеня 1560 года Жыгімонтам II Аўгустам. Дакладней, копія гэтага прывілея, зробленая ў 1798 годзе. У прывілеі запісана, што зямельнае валоданне пад назовам востраў Шацілінскі, на гары, на тракце Горвальскім, на рацэ Бярэзіне, у Рэчыцкім павеце, пасля смерці яго папярэдняга уладальніка Рамана Шацілы перадаецца новаму уладальніку Ждану Манкевічу у пажыццёвае уладанне з абавязкам выканання вайсковай службы. 1 ліпеня 1990 года у газеце «Светлагорскія навіны» з'яўляецца публікацыя кандыдата філалагічных навук, выкладчыка кафедры рускага, агульнага і славянскага мовазнаўства Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны Александра Рогалева. Шацілкі яшчэ раз пра паходжанне старадаўняй назвы, у якім гаворыцца аб тым, што Светлагорск упершыню згадана ў пісьмовых крыніцах у 1560 годзе. Ён жа 30 жніўня 1990 года публікуе артыкул на гэтую ж тэму ў газеце «Гомельская праўда» пад назвай «Колькі гадоў Светлагорску».
У 1992 годзе выходзіць кніга Александра Рогалева «Сцежкі ў даўніну», у якой вучоны гаворыць пра новую дату заснавання Светлагорска. Але мясцовыя ўлады аніяк не рэагуюць на новыя звесткі аб узросце населенага пункта. І яны не могуць пагадзіцца, што Светлагорск – гэта ўжо зусім не малады горад, якому на той час споўнілася больш за 430 год. Тутэйшая ўлада працягвае святкаваць дату пераназвання Шацілак у Светлагорск – 35-годдзе. 40-годдзе. 45-годдзе. Нарэшце 50-годдзе. І гэта нягледзячы на тое, што ў 2000 годзе дата першага пісьмовага згадвання Шацілавіч Светлагорска 15 ліпеня 1560 года была замацавана ў кнізе фундаментальнай працы «Памяць, Светлагорск і Светлагорскі раён. Гісторыка-дакументальныя хронікі гарадоў і раёнаў Беларусі». Тым не менш, памятны знак камень, на якім змешчана памылковая дата заснавання Светлагорска 1639 год, будзе працягваць стаяць. Інфармацыя на ім будзе перыядычна крытыкавацца мясцовымі прыватнымі газетамі. У 2002 годзе газета «Рэгіён Весткі» у артыкуле «Куды дзеўся сімвал горада» напіша: на пліце указана не толькі недакладная дата заснавання Шацілак, але, як на магільнай пліце, указаны таксама гады нараджэння і смерці населенага пункта. У тым жа годзе гэтая ж газета ў артыкуле «Ой, здымі мяне» напіша: на камені, каля якога любяць фатаграфавацца госці Светлагорска, ёсць істотная недакладнасць. На памятным камяні выбіта фактычная дата заснавання Светлагорска 1639 год. На самой справе год заснавання Шацілак зусім іншы – 1560 год. І стваральнікам памятнага знака гэта вядома з 1989 года. Толькі незразумела, чаму яны да гэтага часу не мяняюць гэту дату. У 2004 годзе газета «Ранак Плюс» у сваім артыкуле «Камень супынення» напіша: надпіс на камяні, які тычыцца ўзросту нашага населенага пункта, ужо 15 год падманвае гараджан і гасцей горада. У 2004 годзе, дзякуючы рэспубліканскаму планеру па скульптуры, на месцы памятнага каменя з'явіцца іншы камень. Гістарычная эпапея мінака Эдуарда Астаф'ева «Памяць» з выявамі Ефрасіні Полацкай, Рамана Шацілы, Францыска Скарыны з аднаго боку, Усяслава Чарацея і вялікага князя літоўскага Вітаўта з іншага. На баку каменя змешчана выява сонейка і дата першага згадвання Шацілак Светлагорска 1560 год. Але і гэты камень пратрымаецца нядоўга, да 2006 года. На месцы памяці паставяць помнік Раману Шацілу, першаму вядомаму з пісьмовых крыніц уладару Шацілак Светлагорска. Ініцыятарам усталявання помніка стаў паэт Ізяслаў Катляроў і тагачасны старшыня райвыканкаму Баляслаў Перштук. Выканаўцам усё той жа мінскі скульптар Эдуард Астаф'еў. Адкрыццё помніка Рамана Шацілы адбывалася на святкаванні 45-годдзя статусу горада. Гэту вельмі значную падзею ў гісторыі Светлагорска цяжка пераацаніць. У Беларусі няма гарадоў, у якіх бы стаялі помнікі іх уладарам-заснавальнікам. Разам з тым, гісторыя стварэння яго па-свойму унікальная і неверагодная. Бронзавы Раман Шаціла з'явіўся дзякуючы помніку Уладзіміру Леніну,
які быў адліты для Светлагорска ў 1991 годзе, але так і не з'явіўся на цэнтральным пляцы горада. З 15-тоннага правадыра сусветнага пралетарыяту, які 14 год захоўваўся ў жалезнай скрыні на складзе санаторыя-прафілакторыя Срэбныя Крыніцы, быў зроблены звон-набат, усталяваны ў 2005 годзе на месцы братэрскага пахавання ля ракі Бярэзіны. І, хутчэй за ўсё, Раман Шаціла. Да пачатку 21 стагоддзя светлагорскія краязнаўцы не спрабавалі шукаць месцазнаходжання маёнтка Шацілінскі востраў. Лічылася, што ён быў змыты ракой Бярэзінай. У 2006 годзе падчас адной з выведак па Шацілках гісторык Тэльман Маслюкоў і кандыдат гістарычных навук, старшы навуковы супрацоўнік аддзела захавання і выкарыстання археалагічнай спадчыны Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Наталя Дубіцкая атрымалі ад старажылаў звесткі, што населены пункт пачынаўся ў раёне гэтак званага халоднага канала ля Бярэзіны. Месца тут узнёслае, можа гэта і ёсць тая гара, на якой стаяў маёнтак Шацілінскі востраў? Праз год Тэльман Маслюкоў прапануе прафесару Сергею Рассадзіну, які прапісаўся на Светлагоршчыне ў пошуках горада Казіміра, правесці археалагічныя раскопкі на месцы мяркуемага Шацілінскага вострава. Гэта і прывяло купку аматараў светлагорскай даўніны стаць добраахвотнікамі археалагічных раскопак, да якіх далучыліся настаўнікі, выкладчыкі, навучэнцы школаў, мясцовага каледжа з дазволу Светлагорскага райвыканкама. Вынікі іх былі сенсацыйнымі. Высветлілася, што ўпершыню на Шацілінскім востраве чалавек пабываў 5000 гадоў да нашай эры, адразу пасля раставання ледніка. Ён пакінуў крамнёвыя адшчэпы нуклеусы. Артэфактамі старажытна-рускага пласту стала ляпная кераміка калочынскай культуры 6-8 стагоддзя нашай эры. Знойдзеная прасліца з ружовага оўручскага шыферу падказала, што людзі бесперапынна пачалі жыць на Шацілінскім востраве з другой паловы 13 стагоддзя, пакуль звесткі пра яго не потрапили в письмовые крыницы. Это, что называется, индивидуальная находка, которая важна. Почему? Потому что не только представление о культуре дает, что вот были украшения, но и дает представление о возрасте этого памятника. Потому что не верили до прошлого года некоторые, что здесь у нас была Древняя Русь. Но найдена была древнерусская пряслица. Ну, я надеюсь, что эта буса тоже даст хорошую дату какую-то. Вот. Ну, особенно датируют монеты, вы же понимаете, потому что они по годам правителей чеканят. На Шацілінскім востраве было знойдзена шмат рэчаў, якія адносяцца да старажытна-беларускага перыяду, да побыту шляхціца, зямяніна 16 стагоддзя. То есть техника изготовления стекла была такая, как из глины примерно. Ну вот стекло, я вам говорил, совсем уже такое серебряное стало, вот она неровная. То есть вот как вот, признаки визуальные, что называется, как отличить ископаемое стекло этого возраста такого, ну 200-300-летнего. Гэта масіўная жалезная шпора, мушкетныя кремніі, імпартныя галандскія курыльныя трубкі, шкло, якое на той час было вельмі дарагім, манеты Рэчы Паспалітай і Расійскай імперыі. Адшуканая гламурная мужчынская завушніца засведчыла каралеўскі статус паселішча. Акурат такая змешчана на выяве Карла I Стюарта, караля Англіі, Шатландыі і Ірландыі, на карціне работы знакамітага мастака Ван Дейка. Рэаліі. У Светлагорска ёсць гістарычны цэнтр Шацілінскі востраў. У 2009 годзе грамадскасць Светлагорска накіравала ў раённую адміністрацыю ліст, які падпісалі вядомыя людзі,
прапанаваўшы мясцовай уладзе аднавіць маёнтак Шацілінскі востраў. Адбылася сустрэча инициативной группы с кіраўніцтвом района. Наверное, хотел бы начать с того, что поблагодарить авторов письма, которое поступило в исполком уже несколько недель назад. Ряд жителей нашего города Светлогорска, Светлогорского района, неравнодушных, активно интересующихся историей края, обратились на имя председателя исполкома и председателя районного совета депутатов с таким обстоятельным письменным посланием, в котором изложили свои видения, соображения по поводу дальнейшей работы вокруг наших исторических мест уникальных. Ну и в первую очередь там речь ведется о так называемом острове Шатилинском. На первом этапе поставить просто этот острокол, частокол. Обработать, пропитать, убрать кору, ну как это делается, сучки там, посмотреть стандарт этот, что называется из раскопок, это же хорошо известно. И сперва сделать только огорожу. Есть такое понятие – историчная реконструкция архитектурного объекта. И, конечно же, закономерным выником доследования Шацілінського острова повинна стать такая реконструкция. Концепцию этой реконструкции, несомненно, будут распрацовывать специалисты, архитекторы, науковцы, историки, может быть, еще некие специалисты. Хотелось бы, как подход до распрацоўкі этой концепции был такі. Максимальная наближенность до тых реалий, якія были в час існавання этой сядзібы ў 16-17 стагоддзях. Каб у выніку атрымалася не имитация, не муляж, а менавіта то, что называют историчной реконструкцией. Два наших Сергея, Леонид Вячеславович и Евгений задали этот темп этому разговору, что это дело действительно интересное, нужное. И поэтому сегодня где-то, наверное, обидно за наш город Светлый, в котором ничего такого интересного нет. И вы знаете, сегодня он превратился в какой-то такой трамплин, где, как говорится, где-то молодежь взрослеет, уходит и не хочет тут больше оставаться. Это так. Потому что сегодня, если так сказать, двумя предложениями сформулировать, что сегодня происходит, то я не думаю, что не в обиду всем скажу, что мы сегодня где-то на каком-то этапе потеряли свой генетический код как города. Гістарычны цэнтр Светлагорска да гэтага часу не вернуты гараджанам. Шацілінскі востраў па-ранейшаму застаецца для жыхароў горада згубленым генетычным кодам. Ветер легкий, тают сны, тают зорки, таямницы наступают на иголки, на иголки, на иголки, на иголки. Рвется месяц, рвется тонкий, мы кидаем свои мары на иголки, на иголки. Месяц рвется тонкий, мы кидаем